Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календары 18 кастрычніка і далей у праграме мы запросім вас у музей кота, пабываем у Даніі, дзе адкрыўся Лего-парк, пасочым за найбольш адметнымі тэлепраектамі «Беларусь-3» і нарэшце павіншуем мінскі каледж імя Глебава 70-гадовым юбілеем. Заставайцеся з намі і вы не пашкадуеце. Заўтра ўвечары на сцэне тэатра беларускай арміі Уільям Шекспір і яго Ромео і Джульетта. Класічны сюжэт, моцнае пачуццё успыхвае паміж героямі варагуючых кланаў Мантэкі і Капулетці з першага погляду, ад якога, як высвятляецца, адзін крок да трагедыі. Харэаграфія, пластыка, гульня акцёраў, рамантычная высокая пачуццёвасць, якая рвецца з глыбіні душы, вельмі удала гармануюць з музыкай Пракоф'ева і Вівальдзі. Спектакль, безумоўна, будзе даспадобы ўсім аматарам класічнага майстэрства. Што цікавага адбываецца гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся зараз. У зале поўная цішыня, бо на сцэне ідзе поўным ходам рэпетыцыя не зусім звычайнага тэатра з эксклюзіўнай пастаноўкай «Чыгунка». Акцёры – малыя хлопчыкі і дзяўчынкі, мастак-дэкаратар дзіця, аўтар п'есы таксама дзіця, Кастусь Жыбуль. Сямейны інклюзіў-тэатр «І» працуе над унікальнай методыкай спецыялізацыі дзяцей з аўтызмам. Цэлкам на роўных маленькія артысты з асаблівасцямі іграюць сярод аднагодкаў, выконваюць каманды рэжысёра і пераадольваюць свае страхі. Получилась наша чыгунка про Кастуся и про то, что когда ребята с их фантазиями порой сложными и с фантазиями, которые не очень сочетаются, ну, они непривычные с миром, который их окружает, и можно запутаться в самом себе, в этом мире запутаться и заблудиться. И помогает в этом близкие люди, друзья и все равно общение. То есть надо преодолевать что-то в себе и общаться, и смело идти вперед, чтобы понять, где мы находимся и где мы живем. Галоўная складанасць у працы такога тэатра – знайсці аптымальныя суадносіны акцёраў такім чынам, каб з аднаго боку творчы працэс не ператвараўся ў хаос, а з другога боку, каб дапамагчы максимальной колькости хворых деток. Мы работали как студия творческая по разным направлениям, в том числе вот театральным, мы ставили спектакль «Флейта-чародейка». И уже была написана музыка, какие-то наметки, но так сложилось и счастливо получилось, что к нам обратилась организация «Дети аутизм родителей» с просьбой поставить спектакль для них. И стала инициатором, и привела удивительную компанию «Вулком», где не просто люди помогли там финансово, и компания помогла, они переживали за каждый наш шаг. Как будет сложно, несложно, как дети смогут справиться или нет. За 2 гады акцёры з аўтызмам палепшылі свае сацыяльныя навыкі. Дзеці, якія раней вялі сябе даволі замкнёна, зараз свабодна танчаць і дэкламуюць на сцэне. Але цікава, што тэатр мяняе людзей не толькі тых, хто на сцэне, але і тых, хто ў зале. Гэтай восенню музей кота падорыць наведвальнікам утульную цёплую атмасферу. Усіх аматараў хатніх жывёлаў чакаюць займальныя зносіны з хатнімі жывёламі, творы мастацтва і настольныя гульні на кашэчую тэматыку. Выстава працуе да 30 лістапада. Брэсцкі тэатр драмы прапануе заўтра паглядзець на яго сцэне спектакль «Маладая сям'я. Здыме кватэру». Гэта калаж сямейных фотаздымкаў, які увабраў у сябе самыя кур'ёзныя, гратэскныя і цяжкія моманты станаўлення маладой сям'і. Алёны і Алёшы. Вясельныя фатаграфіі змяняюцца фатаграфіямі з навароджанай малой, а сям'я ўсё ніяк не можа знайсці кватэру. Перабіраючыся ад аднаго знаёмага да іншага ў пошуках прытулку, яны адольваюць першыя сваркі і ўзаемныя прэтэнзіі, але нават сярод сямейных разладаў маладыя змогуць разглядзець тое шчасце, што прымірыць іх. Заўтра ў дакументальным цыкле «Вялікія мастакі» пойдзе аповед пра французскага жывапісца, аднаго з кагорты найвялікшых майстроў свету Поля Гагена. Ён заўсёды быў смелай і рашучай асобай, такім Гаген застаўся і ў жывапісу. Напэўна, дзякуючы гэтаму яго карціны настолькі самабытныя, непадобныя на іншых. І менавіта гэтым ён заваяваў любоў і прызнанне грамадскасці майстроў жанру. Дакументальны фільм «Вялікія мастакі. Поль Гаген» глядзіце 19 кастрычніка на «Беларусь-3» у 12 гадзін 20 хвілін.
Гоген от рождения не является ни вундеркиндом, ни гением творчества. На самом деле, писать картину он начинает довольно поздно. Опыт познания других культур обогатит его видение мира и подарит вдохновение в творчестве. Завтра, 19 кастрычніка, ў музеі Дом Ваньковічаў адбудзецца музычная вечарына «Чароўны свет мастацтва» з удзелам беларускага кампазітара Ганны Кароткінай, лаўрэата міжнародных конкурсаў Ірыны Радченка, саліста Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра Рэспублікі Беларусь Мікалая Русецкага, Алены Зелянкевіч і юных музыкантаў, навучэнцаў музычных школ горада Мінска. У праграме прагучаць творы беларускага кампазітара Ганны Кароткінай, музыка з вядомых фільмаў і любімыя мелодыі. Прапануем усім жадаючым накіравацца ў Гродна, каб наведаць экспазіцыю музея гісторыі гарадніцы. У складзе музейнага збору багатая археалагічная калекцыя, дакументы і старадрукі. Праводзяцца аглядныя тэматычныя экскурсіі, ажыццяўляюцца музейна-адукацыйныя праграмы «Музей-школе», «Гродназнаўства», «Музейная гісторыя для самых маленькіх». Яны даюць уяўленне аб асноўных момантах гісторыі Гродна, развіцці культуры і мастацтва Беларусі, знаёміць з жывёламі і раслінным светам. Завтра на сцэне тэатра студыі кінаакцёра камедыя «На дзве дзеі» па п'есе Святланы Бартахавай «Поле бітвы». Для жанчын узаемаадносіны з мужчынамі як поле бітвы, дзе ніколі не будзе пераможца, таму што любая барацьба ў такой сітуацыі – гэта пачатак канца. Шчасця на ёй не пабудуеш. Мужчынская няслушнасць, на жаль, з'ява сапраўды невынішчальная, і, як паказвае гісторыя чалавецтва, змагацца з ёй немагчыма. Праўда, не ўсякая жанчына згодная заплюшчыць вочы на здраду. У спектаклі «Поле бітвы» прапануецца некалькі варыянтаў жаночага погляду на гэтую праблему. Каб патрапіць у тэлевізійны праект «Песні пад гітару», не абавязкова быць знакамітасцю. Канал «Беларусь-3» прадстаўляе пляцоўку і для тых, хто толькі спадзяецца запаліць сваю зорку на гэтым небасхіле. Аўтарскую песню зараз не часта пачуеш па тэлебачанні, але ў жанру ёсць будучыня. Перакананы секундант музычных двубояў, папулярны аўтар-выканаўца і вядучы праграмы Анатоль Глузкі. Чарговы выпуск «Песні пад гітару» глядзіце заўтра ў 22:30 на «Беларусь-3». Там воздух пахнет хлебом и теплом, веселым вихрем там кружились с детства дни. Вся жизнь — одни воспоминания. Оглянись, они с тобой опять. Вся жизнь — одни воспоминания. Улыбнись, есть что вспоминать. Канцэрт легендарнага гурта «Фрыстайл», які заваяваў любоў слухачоў яшчэ ў канцы 80-х, пройдзе 19 кастрычніка ў Бабруйску. Удзельнікі гурта падрыхтавалі для сваіх гледачоў і прыхільнікаў пышную канцэртную праграму. «Фрыстайл» – гэта чыя-то маладосць, чыя-то сталасць, а ўсё разам гэта гісторыя выдатных песень пра каханне. Выстава жывапісу магілёўскага мастака Ігара Бяспалава праходзіць зараз у Магілёўскім драмтэатры. Экспазіцыя размясцілася ў арт-фае установы культуры і прымеркавана да адкрыцця 130-го тэатральнага сезона. У яе складзе ў асноўным новыя работы мастака. Каля 40 карцін майстра дэманструюць усю палітру жанравай разнастайнасці яго творчасці. Нацюрморты, пейзажы, абстрактныя палотны, партрэты, у тым ліку акцёраў Магілёўскага драматычнага тэатра. Магчымасць убачыць новы праект Ігара Бяспалава ёсць у тых, хто да 25 кастрычніка будзе наведваць спектаклі тэатра. Якімі навінамі і падзеямі жыве гэтым часам замежжа? Зараз даведаемся. Нядаўна ў Даніі адкрыўся новы тэматычны парк «Лега-хаус». Велізарны будынак падобны на аднайменны канструктар і нібы выкладзены з гіганцкіх лега-цаглін. Лега-аматарам наш наступны сюжэт будзе вельмі цікавым. Новы забаўляльны цэнтр адчыніў дзверы ў дацкім горадзе Белун. Ідэя будаўніцтва «Лега-хаус» паўстала дзякуючы прыхільнікам дзіцячага канструктара. Сярод іншых і наследны прынц Даніі з дзецьмі і жонкай. У свеце Лего можна пабудаваць усё, што зможаш прыдумаць. На шчасце, ёсць тыя, у каго была фантазія і бачанне таго, як перанесці яе ў жыццё. Таму мы можам стаяць сёння тут, у доме Лего, прысвечаным гульні і творчасці.
цэнтр спраектаваў дацкі архітэктар Бьорке Інгельс. Будынак займае 12 тысяч квадратных метраў. Тут размясціліся 3 рэстараны, магазин цацак і 4 гульнявыя пляцоўкі. Ёсць і галерэя. У ёй прадстаўлены экспанаты, якія распавядаюць пра гісторыю знакамітага канструктара. Таксама выстаўлены творы яго прыхільнікаў. Тацяна Кавалёва і ансамбль «Куінта Брас» запрашаюць 19 кастрычніка на канцэрт «Восеньскі блюз», які пройдзе ў Брэсцкай абласной філармоніі. Музычны салон з романтычнымі мелодыямі, настальгічнымі танцамі, джазавымі хітамі, загравальнай гарбатай і водарамі 30-х гадоў. Дрэс-код мерапрыемства – элементы адзення тых самых 30-х. 25 кастрычніка ў Гродна пройдзе канцэрт Філіпа Кіркорава. Шоу «Я» – гэта мара спевака, мара, якая спраўдзілася на сцэне. 3 гады падрыхтоўкі, тонны тэхнікі, сотні касцюмаў, унікальная сцэна-трансформер, дзякуючы якой прадстаўленне магчыма паказваць практычна на любой пляцоўцы. Гэты спектакль унікальны не толькі для расійскай, але і сусветнай поп-сцэны, у якім глядач бачыць Філіпа Кіркорава такім, які ён ёсць. А 27 кастрычніка на адной з канцэртных пляцовак Віцебска пройдзе прэм'ерны паказ спектакля украінскага тэатра «Тэўліс» «Вечная гісторыя». Акцёры тэатра праз жарты, камічныя і складаныя сітуацыі пакажуць сучаснае грамадства такім, якое яно ёсць, з усімі заганамі і недахопамі. Кожны спектакль тэатра ценяў – гэта спалучэнне харэаграфіі, акрабатыкі, гульні ценяў і нават 3D-тэхналогій. Шоу дапаўняе аўтарская музыка Юрыя Шепеты, кампазітара і джазавага музыканта. Мінскаму мастацкаму каледжу імя Глебава 70. Да юбілею установа прымеркавала вялікую праграму, у тым ліку выставу ў Нацыянальным мастацкім музеі. Мы вырашылі запытаць у яе дырэктара, чым яшчэ будзе прыкметным гэты год для навучальнай установы. Здравствуйте, Александр Валерьевич. Минскому государственному колледжу имени Глебова 70. Мне кажется, что знаменитую Глебовку ученики вспоминают едва ли не с большей теплотой, чем даже Академию искусств. Как вам кажется, почему? Все-таки к нам они приходят 15-16 лет. У нас на сегодня в среднем около 200 учащихся. Мы почти домашние. И поэтому за 4 года работы в колледже мы знаем каждого, чем они живут. Мы очень тесно общаемся. Первое учреждение, где и нешкольные подходы создает такую эмоциональную среду и такой интерес для наших учеников, которая запоминается надолго. Глебовка стала альма-матер для многих прославленных белорусов. Интересно, сразу ли педагоги в ребенке способны разглядеть будущего гения? Каждый год, проводя вступительную кампанию, переживаем по поводу того, а придут ли к нам, и кто придет, и сколько их придет. Тем не менее, каждый год находятся ребята, которые могут себя реализовать только в творчестве. Согласитесь, каждый ребенок рисует. У кого-то заметили это родители и начали развивать, или педагоги. У кого-то это умерло, в ком это осталось. И кто к нам приходит, мы стараемся развить. Уж получится из него гений, или просто это будет способный творческий человек, который посвятит этому свою жизнь, но время покажет. Кстати, вы как-то обмолвились в интервью, что способности будущих художников далеко не главное для достижения успеха. Неужели талант может уступить трудолюбию и ремеслу? Об этом мы спорим много-много лет. В случае, когда абсолютно способный человек себя не реализует в силу того, что не может себя организовать, согласитесь, в любой профессии, творческой в том числе, есть составляющая техники, технологии, студии. И ее тоже нужно пройти. Мы каждый раз говорим своим ученикам, та профессия, в которую они приходят, это, безусловно, стиль жизни. Только относясь к этому таким образом, можно чего-то достигать. А как в юбилейный год будет представлено зрителям искусство глебовцев? Мы начали 1 сентября нашу юбилейную выставку в Национальном художественном музее. Именно Глебовка заложила основы Национальной белорусской школы изобразительного искусства послевоенного периода. Своими юбилейными стикерами отметили работы наших выпускников, которые представлены в постоянной экспозиции музея. Вторую из юбилейных выставок мы открыли
в этом зале. Мы представили здесь работы наших преподавателей с момента основания колледжа, 1947 год, по сегодняшний день. Спасибо, Александр Валерьевич, и еще раз Глебовку с юбилеем. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна паглядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».